ты не думаешь, варта гэта не варта, ты просто не можешь по-іншаму. Дурыце галаву сваімі рэпамі і лекцыямі дзе-нибудь на Брадвее мясцовай дзетвары цемнаскурай. Я памятаю размовы з Максом Каржом, калі мы спалі на падлозе ў нашого агульнага сябра, і Макс Корж мне казаў, што боже, рэп трэба рабіць толькі по-беларуску і ніяк інакш. За 2 дня нация не делается. Это процесс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается честность. Это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне, в эфіры чарговы выпуск праграмы Ідэя X. Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. І як звычайна з вами Зміцер Лукашук у студыі, ну а маім гостем сонечнага Батумі шукаць такі рэп-варыянт беларускай нацыянальнай ідэі будзе, як ён сціпла напісаў у сябе ў Фейсбуку, самы лепшы рэпер Беларусі, карацей кажучы, рэпер і педагог Дмітрый Вожык Зайка. Прывітанне. Добрый день, добрый день. Прывітанне з Батумі, всім, так. Дарэчы, я б вот хацеў, як мне падаецца, ўсё ж такі вельмі важна, допіс ён такі жартаўлівы у Фейсбуку, дзе Зміцер, ну как бы так, прадстаўляецца на паўжарт, але тым не менш, мне падаецца, што тут вельмі, хоць і жартаўліва пададзеных, але шмат звестак пра яго вельмі важных. Ну, па-першае, Вожык беларускамоўны рэпер, не якое-небудзь што-небудзь там нанесенае невядома з якога боку, з усходу ці з захаду, а наш свойскі тутэйшы беларускамоўны рэпер. Але акром таго, пішыць Зміцер, я пісаў і ставіў п'есы для батлейкі, лялечных спектакляў, заснаваў адзіны на Віцебшчыне моладзевы фальклорны калектыў, які выйграваў ва ўсіх фэстах, дзе ўдзельнічаў. І на мой сціплы погляд, я адзін з галоўных папулярызатараў традыцыйных танцаў у Беларусі. Калі я там мог знаходзіцца і дакладна, я самы горшы танцор з усіх папулярызатараў традыцыйных танцаў. Ну, карацей кажучы, абсолютно правда, самы горшы. Папулярызатар, але самы горшы. Зміцер, а давай пачнем, ведаеш, з чаго? Твоя беларускамоўнасць, яна адкуль? Ну, я разумею, што калі там задаць паляку такое пытанне умоўнаму, там ці англічаніну, там ці яшчэ каму-нибудь, на цябе паглядаць такімі вачыма, скажуць, ну я ж паляк, вот моя польскасць. А вот для нас гэта нармальнае пытанне. Так вось, адкуль у цябе твоя беларускамоўнасць? Ну і на деда, я сам з Сенна. Сенно это паўднёвы ўсход Беларусі. І гэта горад, дарэчы, з усей Віцебшчыны, пасля Лёдзінскага раёна, ён такі самы нацыянальны нігілістычны, але пры гэтым 97% насельніцтва складаюць раёны Беларусы. І нягледзячы на то, што вось такой класічнай самаідэнтыфікацыі няма, то бок такой класічнай купалаўскай, так, але людзі гавораць па-простаму, і я просто дуже багата з дзедам са сваім сябраваў, з бабуляй там, і вось праз любоў да дзеда і бабулі, напэўна, гэта і пачалося. А ўжо то бок гэта прекрасная дама беларускай культуры во мне была адтуль, а вось гэты самы рыцар, які мусіць абараняць, ён у выглядзе самасвядомасці ўжо такой трывалай, гэта ўжо універсітэт, гэта Беларускі дзяржаўны універсітэт, гістарычны факультэт. І Павел Олегович Лойка са сваім першым фірменным заняткам. Вот бачите, я нават пачуўшы словы з метра пра вершніка, які павінен нас абараняць адмыслова, нават зняў піжмак, каб вот прадэманстраваць гэтага вершніка. Дарэчы, вось гэтая цішотачка падараваная мне беларусамі Канады ў Таронта з згуртавання беларусаў Канады. Таму Канада, прывітанне, Беларусь жыве паўсюль. Але Зміцер, але вот цікава, ты кажаш, не такая была ў іх самаідэнтыфікацыя, як вот менавіта беларуская, а як? Это вот мы простые, мы тутэйшие, то есть это тутэйшасць, а не беларускасць. Ці вот што гэта было? Не, гэта хутчэй, ну, безумоўна, все лічыліся беларусамі, я ніколі не сумняваўся, што я беларус, так, але гэта як быццам бы
ніколі не з'являлася ні для кого важным. Тобто, ну, це дуже подобно до ідеї тутейшості. І навіть я ось пам'ятаю, до нас приїжджав, коли такі, ми діти, годов по 9, по 10, и до нас приехал до бабули хлопец с Самары. И вот он такой говорит на чисто русском языке литературном. И вот мы сидим с таким Сярошкой, моим сябром, и Сярошка таки долго слухая его, говорит так: «Малец, нечто ты не по-русскому говоришь». Ну, типа, не зрозумело. Тобто, ми, ну, тобто, не лічили ось гэта ось там суперважным. Але, ну, зараз, безумовно, ситуація змінилася у сіне. Але, ну, ось, каб так ситуацию больше показать. Вот Шушкевич плюс Позняк на двоих у Сенинском районе у 94-м году набрали 7%. Усяго толькі. А чаму? Я вось нават мне складана сказать. Можа, вот правда, ніколі так об этом не думал. Але я з самого маленства, з самого дзяцінства мне казали заўсёды збольшага людзі, што вось там альбо Зенон Пазняк, конечно, малайца, але мы спужались беларускай мовы, альбо там казалі, што вось бандеравец. Прынамсі, моя бабуля казала мне так, што вось он бандеравец, хаця бабуля это адзін з тых людзей, праз якіх я ёй зараз тут на Еўрарадыё, а не, скажем так, BBC Russia. Але, Зміцер, як ты думаешь, я вот для чаго ўсё ж таки падхапіў гэтую тэму і спытаўся чаму? Таму што, ну, ці сама вось гэтая тэма нейкай нацыянальнай свядомасці, нейкага нацыяналізма, нейкай ідэнтычнасці, яна не тое, што не цікавая, а можа быць нават непатрэбная, як это можа быць троху прыніжліва, але так глыбіннаму беларускаму народу. Альбо і вот гэта сама незалежнасць, сама вот это вот наша вот эта дзяржаўнасць, да настолько это ўсё, мы же вот как бы русские, мы говорим по-русски со знаком качества, это вы там с Самары там приехали с обсованным русским языком говорите? Ну, мне здаецца, просто люди жили у Советском Союзе, не думали, кто они, потом нечто змянилось, стяг змянился, назва державы змянилась, ну, в принципе, ладно, это все равно никак так докладно не закрануло, то это просто не важно, там людям не важно быть там русскими, я не лічу себе русскими. Там людям просто вот такой идеей: отчепитесь от меня, коли ласка, и все. Ну, отчепитесь от меня, коли ласка, каб что? Каб я не думал про это, каб я занимался своими господарчими справами, больше серьезными и важными. Вот, гэтая тутэйшасць, на якую мы наракаем. А скажи мне, калі ласка, вот як гісторык усё ж таки, гэтая тутэйшасць, наколькі яна стала, ну, я не ведаю, для нашай свядомасці і для нашай ідэнтычнасці, нацыянальнага фармавання нейкай перашкодай, ці наадварот яна стала нейкім ратаваннем у гэтым віры і гістарычных падзеяў? Ёсць некаторыя пытанні, на якіх можна даць два адказы, і будуць правільнымі. Просто мы, ну, вельмі важна тое, што мы існуем, так? Вельмі важна, у нас ёсць якая-никая, але свая дзяржаўнасць, у нас ёсць вялікая колькасць людзей, агромністая для Еўропы, колькасць людзей, якія лічаць себе беларусам, вялізная колькасць людзей, якая лічыць сваёй мовай беларускую. То бок, значыць, ну, не трэба нам говорить, что мы такие гаротные. У нас багато уже усялякіх здабыткаў ёсць. Мы, прабачце, не такие гаротные ёсць. Это за курдаў трэба переживать, якіх 40 мільёнаў і не вырваться оттуль без шансаў. У нас все ж таки, як ни круці, заўсёды нейкія вокны мажлівасцяў праскокваюць. І таму я все ж таки, ну, гэта складана, гісторыя ж вось не любіць бы. Гісторыя любіць вось так як ужо як бы факты, якія здзейсніліся, так? І, ну, я думаю, что мы пришли не до самого горшего выніку, і тому я все ж таки схильный сказать, что тутэйшасць нас багато ў чым захавала. У другой сусветнай войны, про Советский Союз мы таким, наша тутэйшасць як быццам бы усыпила вось гэтую імперію. Мы были вітрынай Советского Союза, праз гэта у нас промысловасць набудавалі, тому что мы не сумневаліся ў нас. І я думаю, что все да лепшага.
Добра, я ізноўку чапляюся за словы. Прыйшлі да такого вось выніка. А да якога выніка мы прыйшлі? Па выніку мы сфармаваліся як нацыя? Я думаю, да. Просто мы сфармаваліся, можа, не такой нацыі, як у ўсходняй Еўропе прынята сфармоўвацца, так? Не так, як там словакі, ці чэхі, ці палякі, але все ж таки 12 мільёнаў чалавек у свеце называюць сябе беларусамі, і гэта, і мы просто, мы трошки пазней пачалі, мы, напэўна, вось на стадыі, можа, ще і заканчэння, але самага заканчэння фармавання нацыі. Я думаю, нават і не скончылася. Вось мы такія, якія мы ёсць. І якія ж мы па выніку ёсць? Вот ты можаш вот сказаць, што да, вот мы не так, як іншыя нацыі фармаваліся, пашлі сваім, адметным, адзіным на ўсю Еўропу шляхам нацыя фармавання, але што мы па выніку атрымалі? Нацыя, якая, как бы, ну, досыць абыякава ставіцца да сваёй мовы, да сваёй гісторыі, да сваёй культуры. Ну, от калі ўжо у Маскве прынялі, то тады і мы ўжо скажем, што ой, маладзец Михалок. Калі там у Варшаве паслухалі, то тады, ну, Вольскі, тады давай цябе ўжо, і мы паслухаем. То есть вот што гэта за нацыя па выніку? Да якога выніку мы прыйшлі? Складанае для мяне пытанне зараз вы задалі, не тое, каб думаў пра гэта. Ну, мы нацыя, якая умее добра выжываць і добра з усімі дамаўляцца. Мы нацыя кампрамісаў, і мы нацыя любові. То у нас все ж таки багата што яднае, напрыклад, пабачылі мы гэта і па пратэстам, і па стаўленні да вайны, што ў нас у беларусаў такая амаль лічыць, што нулявая цярпімасць да гвалту, да вайны. Мы умудряліся, мы яшчэ тая нацыя, якая умудрылася нават вось, знаходзячыся в эпіцэнтры военного канфлікта паміж двумя суседзямі, застацца у прынцыпе даволі рэспектабельных у вачах і аднаго суседа, і ў іншага суседа. Зразумела, і абодва нашы суседы ўжо пра нас там трошки горш думаюць, безумоўна, зразумела, это зразумела, що такі вайна, это не такая, не ў цацкі гуляць, але все вакол, я ніколі не сустракаўся, не думаю, што ёсць краіна на планеце Земля, якая дрэнна, ці народ на планеце Земля, якая дрэнна ставіцца менавіта да беларусаў, як да нацыянальнасці, да народа. У Сакартвэла я заўважаю просто толькі хвалебныя, толькі добрыя водгукі, і, як правіла, нас больш паважаюць, чым тых жа рускіх ці украінцаў. Кампраміс, непрыняцце гвалту, любоў, і вось гэта кампрамісы ў мове. Ну, неважно, сёння гаворышся на такой мове, окей, ну, не праблема, да. Такая нацыя, як сказаў Абдзіраловіч, ліючыеся формы, да? Вот захацелі, вот і туды пацяклі, захацелі туды, а захацелі, як это ў гісторыі было адной вядомай беларускай сям'і, калі узялі і ў 3 розныя жбаны вось гэтую беларускую цякучасць разлілі. Адзін беларус сын, другі паляк, а трэці расіянец. То есть вот такая вот нация, куды улили, туды и потек. Литовец, по-моему, это правда. Ну, те литовец, да. Я не бачу, что это такого уже и дрянного. А доброго в этом что? А доброго в том, что мы направду умеем домовляться. Мы дуже компромиссные и не конфликтные. Слухай, ну, гэта сцверджанне того, что мы умеем выживать. Як это было сказано, что мы нацыя выжыўшых, але калі працягваць гэтую лагічны ланцужок, да, ты уже ведаешь, что я хотел сказать. Ну вот про эту нацию, то есть ты не згодны с тым, что нация выжыўшых? Любая нация — это нация выжывших, еще нема ніводнай нации мертвяков. Я, конечно, глядел кино «Тягнику Пусан», да, там корейцы были нации не выживших, там про зомби в кино. А так все, что я бачу, Сакартвэла так само выживших. Ну, адныя выжывалі і захоўвалі сваю нацыянальную ідэнтычнасць і неслі гэта як сцяг, а другія выжывалі і калі нават і мелі гэты сцяг, то неяк вот хавалі яго недзе у сакрэтнае месца пад назвай шуфлятка.
Да. Ну, але зато мы гэта выжылі. Ну, 12 мільёнаў чалавек лічаць сябе беларусамі. І беларускую мову роднай назвалі больш за палову насельніцтва беларусаў. Ніхто не прымушаў. Нават я памятаю, калі да мяне прыйшлі перапісчыкі, нават мне казалі, што не, ну, окей, роднай мовы ты пазначае беларускую, але ж ну, это ж та, на которой ты говоришь. На которой ты говоришь. Ну, это ж русская. Какая русская? Вы чуете? Ці не чуете? У нас в сне мы размаўляем у жыцці на мове, якую я да рускай не адносіў. І больш за 50% у Сенінскім раёне назвалі сваю мову мовай штодзённага ўжытку беларускую. Хаця явно, што перапісчыкі неадмыслова это рабілі, хутчэй это было б складаней назваць беларускую, чым рускую. А мы вось так. Значит, мы выжили. Ёсць вялікая колькасць людзей, якія любяць мову беларускую, культуру. Я іх сустракаў, багата людзей. Я працаваў 6 гадоў ці 5 гадоў у цэнтры культуры Сенінскім, і я багата паездзіў па вось гэтаму нацыянальна-нігілістычнаму рэгіёну, і я сустракаў такіх людзей нечакана. У маленькай вёсачкі бабуля мне такая говорит: а што ж гэта вось, я з бібліятэкай ездзіў, а што ж зноў па-беларуску кніжку мне не прывезлі? Я ж так хацела па-беларуску чытаць, так же люблю кніжкі чытаць беларускія. Ну, бібліятэка ж яна так працуе, я буду там працаваць зараз. Таму, ну, беларуская, якая розніца. Прыходзілі мы на святы да людзей, якасці там нейкія канцэрцікі рабілі міні, і там часта было такое, што людзі прасілі спяваць менавіта беларускія песні, менавіта ў беларускай мове. І мы просто, вось, мне здаецца, што мы трошку недооцениваем беларускасць у беларусах. Все еще багата. Ну, я не недооцениваю. Я лічу, што да, складана, да, непросто, але дайте нам, не перашкаджайце нам просто, дайте просто роўныя мажлівасці по популяризации беларускай мовы хотя бы с тымі ж рускімі, дайте просто раўнапраўе хотя бы. І мы багата што зробім і багата што адваюем, тому што мы больш таленавітыя, мы ведаем, што робім, ведаем, на што робім, і важны момант, мы беларусы, і звычайна беларусы саромячыся гавораць, яны ж як бы апраўдваюцца, калі гавораць, што я вот по-беларуску не говорю. Звычайна гэта гучыць як апраўданне, а не як «Эй, ты, ну а чё ты, я никогда-то, это не наша». Незвычайна яны просто апраўдваюцца. Дарэчы, прагучала такая цікавая фраза «нацыянальна-нігілістычны рэгіён». А вот калі казаў пра менавіта вот Сенніцкі там раён, там вот вакол гэтага ўсяго, а не падаецца, што ўсё ж таки пераважная большасць тэрыторыі Беларусі атрапляе под гэтую фармулёўку? Ну, допускаю. Я мало, дарэчы, даволі паездзіў па Гомельшчыне, Берасцейшчыне, але ну так, багата дзе я быў, да, можна сказаць. Да, хутчэй дачне, так. Хотя во всех этих регионах я все ж таки сустракаў людзей, які, ну, абсолютно не наплевать. Але все ж таки, скажи мне, як гісторык, чаму так? Вот якім вот чынам, на якім гістарычным павароце мы неяк свернули не туды, што маем што маем? Ну, вось гэта моя думка будзе. Можна здесь спрачацца. Я для сябе акрэсліваю гэты паварот, гэта першыя пасляваенныя гады, калі, па-першае, пасля тоста за вялікі рускі народ Іосіфа Сталіна пачалася масавая русіфікацыя ўсіх рэгіёнаў. 48-49 год 1000 беларускамоўных школ перавеслі на рускую мову. На практыкі студэнты рабілі, перапісвалі з беларускай мовы на рускую мапы. І вось галоўны момант, што беларусы дагэтуль жылі ў вёскі. А тут, а ў гарадах жылі звычайна габрэі, і вось габрэяў не стала, беларусы рванулі у беларускія гарады, там будуецца прамысловасць, а кадраў-то нацыянальных няма, каб это ўсё адчаліць, і завозяць кіруючыя кадры з Расіі. І людзі, якія прыехалі ў горад, з вёскі, у горад мажлівасцяў, яны прыходзяць і залежаць ад чалавека, культурнага, выхаванага дырэктара, ад якіх яны залежаць, і ён ужо гаворыць на рускай мове. І яны стараюцца, каб выглядаць культурней, таксама гаварыць па-руску. Я звязваю гэта перш за ўсё з гэтымі першымі пасляваеннымі дзесяцігоддзямі. Хаця, да, можна там, могуць мяне
критиковать, сказать, что адмін уніяцтва і я ведаю кучу іншых варыянтаў, але я вось для сябе я вызначыў, што вось гэта калі б штосьці не так пайшло по-іншаму пасля першых 10-20 гадоў пасля другой сусветнай войны, я думаю, что наша нацыя выглядала зусім не так. То есть ты лічыш что вось гэтая русіфікацыя, якая была на нашай тэрыторыі пасля развала, ну там і Вялікага княства і Рэчы Паспалітай, ну калі мы гэтыя землі сталі северо-западным краем, то есть вот гэтая русіфікацыя цягам некалькіх стагоддзяў яна не дасягнула сваёй мэты? Не досягнула, потому что большая часть белорусов уже 90% белорусов там 100 годов тому назад читать, писать не умели, и для их это было, ну, это не так хутка это все робится, люди не так сильно взаимодейничали с державой на той час. И важный момент, у нас же все ж таки ликвидация неписьменности прошла на белорусской мове. И когда я чую, как говорили дядули и бабули, вось еще 30-х годов нараджэння, як мае, ну, прабачце, ну, по-моему, судячи по ихней мове, да, не досягнула там русификации, полонизации, конечно. Слухай, мне цікава яшчэ меркаванне твоего гістарычнае як гісторыка на некалькі момантаў. Першае, неяк падчас прэзентацыі у Празе да мяне падышлі некалькі там мясцовых беларусаў, якія сказалі: мы не беларусы, мы літвіны, і беларус, назвасць беларусы гэта чорная метка, клеймо на нашай нацыі, і калі мы не адмовімся ад гэтай саманазвы, дакладней не саманазвы, а назву, якую нам навязала расійская царыца, мы так і будзем вось гэтымі русамі под Москвой, под Россией і імкнуцца туды ў некуды ў рускі мір. Маўляў, мы павінны вярнуцца да вытокаў. Як ты лічыш, ці ёсць нейкая логіка і зерне у гэтых меркаваннях? Я сустракаў таких людей на вот у Батуми. У нас была спрэчка. Ось. Я лічу, што, па-першае, калі б мяне звалі не Дзіма, а Расціслаў, я як бы сутнасна ад гэтага б не змяніўся. І я лічу, што просто, ось, конечно, в асноўным вось праз гэтыя там два десятигоддзя пасляваеннай гэтай змены, якія прывялі нас, можа, не туды, куды мы хацелі, не ў ідэальны стан. І людзі шукаюць просто у чым праблема, у чым прычына. І часта вось яны да першай какой-то прыйшлі і пачынаюць гэта все раскручваць. Не праблема, Ларыса Генюш лічыла себе беларускай, ад этого яна не імкнулася у расійскую імперію. Я лічу себе беларусам, нема праблем, у мяне нема праблем там з самаідэнтыфікацыі. Я не бачу, я думаю, што гэта вось якраз гэта ніяк не ўплывае, ніяк. Ну, можа быть. Дарэчы, я выбачаюся, я тебе называў Зміцер некалькі разоў, а ты вот кажаш, што Дзіма. Можа быть, я не прав. Я чаму пытаюся? І мы записывали размову з беларускамоўным нашим вандроўнікам Александром Гойшиком. Я его назваў Алесем, а ён мне кажа: Александр и Алесь — это розныя імёны. Я Александр. У выпадку з табой як? Гэта добрае пытанне. У мяне ёсць адказ. Справа в тым, што мяне назвалі на гонар деда. Деда абсолютно все называли Дед Митя. Мяне, мой любимый дед, его звали Дед Митя. Ну, то бок Зміцер. Ну, не называли яго Дзімым ніхто. Ну, то бок Митя скарачённа ад Зміцер. Але мяне, назваўшы на гонар деда, напісаўшы як у пашпарце, мяне вось якраз у адрозненне ад деда ўсё жыццё з маленства, і дед таксама называў Дзімам. І я так звык, раз так называют, то окей. Але калі мяне хтосьці будзе называць Зміцер ці Міця, то у мяне ніякіх праблем з гэтым няма. Можна і так, і так. Як прасцей, як зручней. Добра, а давай вернемся яшчэ трошку у глубіню гісторыі, у якой ты дока, і мы пра гэтую, пра рэп твою дзейнасць у гэтым накірунку папулярызатарства таксама пагаворым, але пакуль я гісторык такі звычайнай мовай, не рэперскай. Скажы мне, ты ж чуў вот это выказванне, што Каліноўскі быў беларусам? Ён за якіх беларусаў змагаўся? Калі беларусаў і Беларусі не было? Хто такі? От твоё стаўленне да гэтага пытання.
Ну, глядзіце, у мяне на гэты просты адказ. Каліноўскі пісаў мужыцкую праўду і лісты падшыбеніцы беларускай мовы. Зноўку, это да таго, назаві мяне Расціславам, а не Дзімам, сутнасна ад гэтага б я не зменюся. Неважна, як каго называць. Важна, што чалавек пісаў першую не першую, адну з першых публіцыстык, і ён размаўляў з беларускім народам на беларускай мове, а лічыўся ліцвінам, беларусам, ці кім заўгодна. Гэта ўжо пытанне імёнаў. Каліноўскі адназначна герой Беларусі, можа, як для мяне, я яго не ставлю на першыя месцы, але я бачу абсалютную логіку і не бачу нічого прыкрава, калі людзі ставяць яго на першае, другое, трэцяе месца. А ты кого на першае месца ставіш? Каго я на першае месца ставлю? Да. Ну ты сказаў, я Каліноўскага на першае месца не ставлю. Не ставлю. Ну а каго? Ну, у мяне такі экзатычны трошки. Я ставлю... Доўгі час я ставіў на першае месца Ларысу Кенюш. Не таму, што яна номер адзін для мяне не па ўплыву на развіццё беларускай гісторыі. Безумоўна, яна малы ўплыў аказала на беларускую гісторыю. Важны, безумоўна важны, тому што яна была вось гэтай повязью старой беларускай інтэлігенцыі і новай выспяваючай, так? То бо яна ведала і тых з часоў БНР, і да яе прыязджалі ўжо новыя такі там, як Міхась Чарняўскі, так, і іншы там, Зінон Станіславович Пазняк, калі я не памыляюсь, таксама да яе прыязджаў. І яна была якось гэтым повязю, але я памятаю, што прачытаўшы споведь, я просто ледзьве не парваўся ад узроўню мужнасці, прынцыповасці чалавека, веры ў ідэалы. І я яшчэ побач я з Ларысай Кенюш ставлю ўсё ж таки Мацея Бурачка, Францішка Багушевіча, потому что я лічу, што вось ён бацька. Ну, у нас же не можна в Беларусі называць бацькам не бацьку свайго, так? Але вось ён як бацька нацыі, ён фактычна адзін стваральнік нацыі, і вось мяне ён Францішк Багушевіч. Крамольныя словы гаворыць, тут днямі нам расказалі, хто насамрэч отец нацыі, оказывается, а вы тут Багушевіча. Ведаеце, цікавая, в прынцыпе, как бы думка, тому что калі я размаўляў с латышонкам і зайшла размова таксама вот про героі, ну как бы для про тых, кому у першую чаргу варта было б паставіць помнікі, то латышонак сказаў не Каліноўскаму, не Касцюшку, а айцам-заснавальнікам БНР. Вот трэба было б ставіць помнікі. То есть вот ён на першае месцы выводзіў гэтых асобаў. І ўсё ж такі, как бы, ну вот, айцы-заснавальнікі БНР, хай палітыкі, але баявыя палітыкі, умоўна кажучы. Ты ж на першы план выводзіш таких людзей творчых, інтэлігенцыю. І я заўсёды кажу, можа быть, мы такая вось, ну, нейкая, ладно, мягко скажем, цякучай формы нацыя, тому что у нас вельмі кароткі пантэён герояў. Нема у нас, вот як у іншых, там і там табе ў тым стагоддзі такі знакаміты ваяр, а вот тут вот гэтакі, а там как ледь что не так, шашку нагала, чуб на бок і папёр касіць направо-налево галову тых, хто пасмеў наш народ, нашу нацыю это самае нейкі пакрыўдзіць. А мы там нейкую торбу за спіну закінулі, лапці абулі, вачыма ў гэтыя лапці і промся праз стагоддзі некаму нахер нікому не патрэбную беларускую крыўду некуды прэм. Можа быть, з-за гэтага мы такія? Глядзіце, па-першае, добра, што вы згадалі латышонка. Я такі пабаиваючыся трошку быць для аўдыторыі, для вялікай колькасці аўдыторыі такім непапулярным. Мне блізкія погляды латышонка. Вось, і я таксама асноўны вось для мяне ўхіл, гэта быў ўсё ж такі Беларуская Народная Рэспубліка. Так, да, я згоден, што айцы БНР мусяць быць у помніках, але вось ведаеце, што я даволі скептычна стаўлюся да вось эпохі Великого княства Літоўскага, даволі скептычна. Але я заўважыў, што чалавеку амаль паўсюль хочацца быць часткай чагосьці вялікага. І вось для гэтага добра пасуе ўсё ж такі і князь Вітаўт,
вось можа з таго перыяду, ну зноў тут гэта вось моя вот густаўшчына, так я безумоўна ставіў бы там на першае месца Скарыну. І Скарына гэта самы аб'яднаўчы персанаж у беларускай гісторыі, таму што я багата працаваў у розных аўдыторыях з дзіцямі. Я заўсёды рабіў апытанкі, мы заўсёды рабілі, вось давайте мы зробім, выберем імя Беларусі. І Францішак Багушевіч паўсюль у топах заўсёды. І гэта такі персанаж, які з аднаго боку, ён жа і афіцыйнай прапагандай, ну, у нас бібліятэка, калі не памыляюсь, Францішка Скарына, ну, прынамсі, ён там стаіць, я памятаю, так, з пальцам у воку Масквы. І вось я думаю, што ну, і для нас ён важны, таму што ён тэхналагічна, ён паказвае нашу тэхналагічную перавагу, гэта пра крэатыў. Што мы хочам? Не важна, што было мінулым, важным, што мы з гэтым мінулым будзем рабіць, які мы месседж зададзім. Калі мы хочам быць крэатыўнымі, прагрэсіўнымі, то вось вам Скарына, круто гэта, так. А хочам быць вось ваяўнічымі, то да, можам Вітута паставіць. Вітут, хотя для мяне Вітут больш синонім слова хітры, вось, чым, ну, але пры гэтым, ну, окей. Наконт таго, што мы ваюем, у нас ваяроў так небагата, так да, тут ёсць і такі мінус, вось, і гэта феномен нацыі-партызанкі. У нас чамусьці так это все на сцягі, што мы ганарымся тым, што мы нацыя-партызанка, але калі нацыя-партызанка, ёсць і вялікая праблема, што гэта значыць, што войска слабае, таму што партызанка ўзнікае толькі на акупаваных тэрыторыях. Вось, так што гэта, ну, тут нечым ганарыцца з аднаго боку, а з іншага боку это паказвае вось незломнасць, так, а з ваярамі, да, у нас ніколі не былі там экстра крутымі ў вайсковай справе, нават і ў часы ВКЛ. У нас не моцны сусед быў, все ж таки маскоўскае войска таксама не было там самым моцным. Ну, я не ведаю. Тут складанае пытанне наконт ваяроў. Да, безумоўна, калі б у нас былі б ваяры, якія заўсёды давалі спакойна развівацца нашаму народу, потым там нацыі, то, конечно, было б прасцей, таму што пад ярмом, пад іншым ботам, ну, як конечно, больш складаныя умовы для развіцця. Тут, безумоўна, да. Таму, да, у гэтым ёсць прычына, да. Зміцер, наколькі ёсць праўда ў тых словах, якія, калі кажуць, што, ну, вот мы любім гаварыць, што у нас адабралі мову, у нас адабралі гісторыю, у нас там вот тое і гэнае забралі, там вот акупанты тыя, там акупанты гэтыя, а потым нехта кажа, а моцна супраціўляліся, каб не забралі. Вот ёсць праўда ў гэтых словах і ў гэтых аргументах? Ну, глядзіце, мы з вами на якой мове зараз говорим, значит, ну, не забрали, так? Ёсць гісторыю забрали? Да не, ёсць выдатны шеститомнік «Гісторыя Беларусі» для вось вузаў дапаможнік, дзе простенька і выдатна з нацыянальных пазіцый все опісана. Я не ведаю, галоўнае, ну, да не забрали, ну, хтосьці, гэта... Якая розніца, Ван Гог это голландскі ці французскі пісьменнік? Важна, што для французаў ён французскі, і важна, калі ён голландскі, да голландцаў, окей. Нема праблем, калі літоўцы лічуць сябе спадчыннікамі Вялікага княства літоўскага, окей, а мы будзем таксама. І гэта праблема толькі ў нас. Гэта праблема толькі ў нас. Але гэта праблема, зноў-такі, яна зараз ужо выключна з-за праблем з нашым усходнім суседам. Калі Беларусі даць нармальна развівацца, то 3 пакаленні і все вернецца. Ну, конечно, Беларусь навряд ці стане цалкам беларускамоўнай, але прынамсі зрабіць нейкі парытэт, нейкі 50/50 мы зможам выруліць у 3 пакаленні, нават хутчэй зараз. А наколькі, ну добра, мову мы сабе вернем, калі будуць добрыя умовы спрыяльныя. А як наконт усяго ад таго, што мы вот так вот, ну не мы, за нас, але вот так вот взяли і аддалі, таму што на дзяржаўным узроўні лічылі гэта непатрэбным. Узялі і спадчыну ўсю там Вялікага княства Літоўска аддалі Літве. Штосьці там узялі, аддалі Польшчы. Штосьці узялі, аддалі Украіне. Там і як далей? Вот мову вернем, а вот гэтую спадчыну гістарычную як вярнуць? А у нас в школьных падручніках нормально все писалось. Ну, принаймні, писалось. Зараз я не ведаю, уже не читал апошнюю редакцию. Думаю, что не так, конечно. Вот, але я скажу, что
дуже часто сустракаўся з тым, як людзі, якія не ведалі там мовы, все роўна з таким піетэтам распавядалі пра Вялікае княства Літоўскае, прычым людзі, якія далёка гісторыі не цікавяцца, просто са школы. Са школы мы добра, по-моему, спраўляліся, пачыналі спраўляцца з тым, што менавіта са спадчыны Вялікага княства Літоўскага, по-моему, окей, улічваючы, што наше пакаленне там бацькоў, там дзядоў, яны ў прынцыпе ў школе гэтага не вывучалі. А мы з нуля, то бо я памятаю, я прыхадзіў у школу, і мне моя тётя Света любимая кажа, што слухайте, такой складанай эту гісторыю Беларусі нічого не зразумець, я такіх княжоў імёны ніколі не чула нават. Там так все складана. Хотя, еще нам пошанцевало, что нам довольно просто учить. История Беларуси довольно простая, потому что мы фактично весь час у всем своим территории находились в складе одной державы, как правило, за редким вынятком. То нам не треба там учить там историю одной державы, другой и третьей, так, все так простенько. Довольно просто для поразумения их история, и я думаю, что довольно нескладно ее доносить дзіцям. Я вось бачу, што мае вучні спраўляюцца. Мне падабаюцца мае вучні тут у Батуме. Зміцер, і ўсё ж такі, мне вот цікава ваше меркаванне. У 20-м годзе што здарылася з гэтымі нацыянальна-нігілістычнымі рэгіёнамі ў Беларусі? Чаму яны раптам, ладно, яшчэ патлумачыць, што яны там вырашылі прагаласаваць супраць Лукашэнкі, гэта можна зразумець. А чаму яны так з такой цікавасцю падчас дваровых сустрэч пачалі слухаць беларускіх гісторыкаў, слухаць беларускіх музыкаў і ўсё астатняе? Да, і вось, дарэчы, акурат такі і хацеў спытацца про ваши рэп-лекции по гісторыі Беларусі. Для вот якая вот чаму вы вырашылі, на каго гэта скіравана? Гэта просто как бы такое жаданне паўтарыць поспех мульціка «Будзьма беларусамі», ці гэта адчуванне, што людзям трэба даць на такім вось даступным і цікавым узроўні веданне пра гісторыю? Першае, наконт таго, чаму? Я думаю, довольно просто, что люди ніколі про гэта не задумываліся, а тут людей пачалі біць, і людям стало цікава, хто ж іх б'е, і хто супраць тых, хто іх б'е. І яны зацікавілись шмат такімі момантамі, якіх просто раней не заўважалі. Я бачу, сустракаў такіх людзей часто тут, так, якія беларускамоўныя, ужо беларускамоўныя, так? И казали, что да, так само там до 20-го мне не было ніяка, вы не думали просто, и это часто за усіх это каналов. И хотя я не ведаю, что больше повпливало, можливо, и на белорусизацию повпливала, может, больше масштабная война в Украине, потому что, вось зноўкі, тому что люди не ўспрымаюць пэўныя дзеянні, так, і потым глядзяць, хто супраць каго, чаму. І другое, як я казаў, што заўсёды так недобра жартаваць на эту тэму, конечно, але гэта не зусім жарт, што для папулярызацыі беларускай і украінскай мовы і культуры бадай што больш, чым Владимир Путин, не зрабіў ніхто, просто якім коштам, якімі ахвярамі, так, але просто колькасць людзей, якія перайшлі на беларускую украінскую мову пасля 22-го года, просто шкалючая, асабліва калі браць моих там украінскіх сяброў. Цяпер пра праект мой «Гісторыя Беларусі ў стылі рэп». Увогуле яго придумаў Павел Белаус, які сын Бульбая, кіраўнік, ён мне набраў, я тады ўсе не працаваў у РДК, ён кажа, вось, слухай, мне нешта нам не залетаюць этой лекцыі гістарычныя, мала праглядаў, нема дынамікі, давай-ка ты зрабі рэп, і потым якія-то караценькія лекцыі пра гэта. Я кажу, окей, Паша, да, вось мы падрыхтавалі амаль што ўжо першую серыю, і Пашу Белауса тады ўзялі ў турму, і ўсё гэта ініцыятыва зайшла, потым мне прыйшлося ўцікаць з Беларусі. І выпадкова зусім у Тбілісі, на нейкай, не памятаю, як называлась уже імпрэза, так, я прэзентаваў вось такі праект, таму што трэба было нейкі праект прэзентаваць.
Ну вось я узгадаў, давай гэта папрэзентую, і гэтым праектам багата людзей зацікавілася, экспертаў, і все казалі, што ён можа стрельнуць, можа шпульнуць. Вось, ну а мне і самому цікава было, так было паспрабаваць гэта. Я лічу, што вось бы мне такое ў 9 класе, каб я вспомню читать эти билеты по истории Беларуси, а взял плеер, закинул, и все, и уже отказываешь, и уже готовы отказать. Вот. И потом мы с платформой «Восьминог», на меня вышли, зрабили 2 ролики. Вот. Просто справа тем, что зараз проблема с белорусскими медиями, потому что повесточка подошла такой инший бок потрошки. И по-другое, вот ранее, коли был тузін гітоў, ты робіш нейкую навіну музычную, і натрапляе на тузін гітоў, і тузін гітоў усе ўжо чытаюць. І то бок усе чытаюць все медыа, і гэтыя медыа потым рэпосцяць гэту навіну. Зараз з гэтым складана. Вось, і так, напэўна, з такіх з медыяў вы будзеце з вялікіх першымі, хто гэта асветліць. Я спадзяюся, там же спасылка ў першым закрэпленым каментары, да? Па-першае, і спасылачка будзе, і па-другое, я думаю, што мы, ну, прынамсі, кавалак адной з гэтых вашых лекцый рэпавых уставім у нашу размову. Яшчэ праз 17 гадоў, хоць на тэрміны малы, маскоўскае княства 5 гадоў было літоўскім васалам. Здавалася, войну зашмат, і можа хопіць біць сале. Вітут гэта не пра спакой, вітут пра амбіцыі. Да. І вось важный момент, что мне самый был складанный, заўсёды сумной темой истории Беларуси был каменный век. И я вырашыў пачаць з хронологии, по хронологии з каменнага веку, и мне прыйшлося самому больш за 100 сторонок прочитать вось гэтага. Мне прыйшлося адразу самому вывучыць, што ёсць каменны век, и потым профильтровать эту информацию. То бок тут я максимально ашчадна ставлюся да зместу, и максимально информативно, минимум нейких метафор, ну, метафор окей, жарты, безумоўна, каб прасцей было слухаць, але важно, то бок гэта, паслухаўшы гэтыя песні пра Вітута і пра каменны век, вы можете на добрую адзнаку здаць іспыт на гістарычным факультэце Беларускага дзяржаўнага універсітэту, нават я ўпэўнены. Ну і як вы думаеце, вот мы размаўлялі на гэтую тэму, дарэчы, з Яўгенам Красуліным на тэму папулярызатарства, і шмат хто кажа, ну той же самы пра якасны прадукт любіць расказваць Чарнуха Саша. Ці атрымалася, ці ёсць магчымасць дагрукацца да, ну прынамсі, да маладога пакалення беларусаў, ну ці якога пакалення, хто яшчэ, якое пакаленне рэп яшчэ слухае? Это ж уже не ў трендах, у моладзі, у самай такой моладзі ўжо, але ці атрымаецца давесці? Да, тут пытанне медыю, правда, это все атрымаецца, рэп-музыка да сёння ўсё роўна, як тут не круціць, яна ўсё роўна ў топах у свеце, і ў Беларусі ў тым ліку. І гэта просто ўспрыняць інфармацыі. Галоўнае, каб людзі дайшлі. То бок я не сустракаў фактычна адмоўных каментароў. Я просто ведаю, што багата хто з людзей, каму гэта магло падабацца, просто гэта не пачуў. Таму што вось з распаўсюдам беда вось гэтай інфармацыі, але я спадзяюся, што гэта як-то выправіцца. Ну, будзем спадзявацца, да. Зміцер, як вы думаеце, ўсё ж такі, тое, што здарылася па выніку, тое, што мы так раскіданыя зараз па свету, і найперш, ну, вельмі шмат раскідана менавіта беларусацэнтрычных людзей, якім вот варта было быць там на зямлі, трымацца за гэтыя карані, а яны вот раскіданыя па свеце, і зараз гэтыя карані пускаюць у іншую зямлю. Наколькі гэта, ну, небяспечна для нашай беларускай будучыні такая сітуацыя, і сыходзячы з гэтага, ці варта яно было? Я пра 20-й год. Ці варта нам было, гэта заўсёды такое дыскусійнае пытанне будзе, але яно заўсёды было, а ці варта было паўстанне Каліноўскага? Ну, некаторыя лічаць, што не варта, што гэта наадварот да горшага прывяло.
Тут же пытанне было не ў тым, што ці варта гэта было. Гэта ж было не... Гэта быў такі ўздым, што ты не думаеш, варта гэта, не варта, ты просто не можаш па-іншаму. Таму што гэта парушае твае этычныя перакананні, як мінімум. І тое, што мы раскіданыя па свеце, тут ёсць і мінусы, так, безумоўна, багата хто застанецца ў тых краінах, якіх ён зараз жыве. Але паколькі беларусацэнтрычны, багата, да сёння я ведаю багата людзей, якія плануюць вярнуцца. Але ўжо тое, што мы вернемся назад, мы ўжо вернемся з добрымі стасункамі, я ўпэўнены, у Беларусі будзе багата грузінскіх рэстаранаў, адкрыецца багата вінных крамаў з грузінскім віном, з досведам іншай краіны, з сувязямі, з народнай дыпламатыяй, якое, безумоўна, у кожнага з нас з'яўляюцца тут сябры, якія адсюль, якіх раней не было і не магло б нават быць. Тут вось яно так ёсць, як мы гэта скарыстаем, важна. Дрэнна гэта ці добра, ну, гэта ўжо потым ацэнім. Але важна ўсё гэта скарыстаць, усе гэтыя мажлівасці скарыстаць важна. Вось, як я лічу, што адзін з такіх нашых здабыткаў дыяспары батумскай, якая не кавее ўжо апошнім часам, канешне, што я не ведаю ніводнага, хто б не з'ехаў туды у Польшу, у іншыя краіны, хто б з цеплынёй не ўзгадаў пра ту дзейнасць дыяспары ў Батуме і лучнасць дыяспары ў Батуме. І гэтых людзей я ў Беларусі большасць не ведаў. Тут мы сустрэлі адзін аднога, і мы цяпер можам аб'ядноўваць нашы інтэлекты, высілкі дзеля таго, каб рабіць добрую справу. У нас больш сувязяў будзе за межамі, так? Мы багата чего даведались, что мы можем, так? Вось я зараз сижу вось у беларускамоўнай школе у Батуме, так, пасля сваіх заняткаў асноўных. Ну, ці ведалі людзі, якія там адчынілі ці працуюць у этой школе, што такое ў прынцыпе мажліва? Ну, можа, і не ведалі, думаю, што не ведалі. А зараз гэта пра тое, што нам паказвае, чаго мы вартыя. І гэта вялікі досвед салідарнасці, пачуцця падтрымкі, локці. Я не ведаю, што такая, што салідарнасць можа быць такой. І, ну, вось, мне правда дуже горька з тое, што наша дыаспора батумская ўжо распадаецца патрошкі. І, мажліва, ніхто не ведае, можа, і мне прыйдзецца пакінуць. Вось, але все это будзе ў наших сардэчках адназначна. Ну вот глядзі, распадаецца, ну можа быць з тых прычынаў найперш, што ёсць пэўныя праблемы там легалізацыі ўсяго астатняга дакумента, людзі раз'язджаюцца. З іншага боку мы выдатна разумеем, што чым далей, чым больш часу праходзіць, тым больш беларусы на новым месцы прыжываюцца, асімілююцца, сацыялізуюцца і гэтак далей. Ці не атрымаецца, што праз пэўны час мы как бы, ну мы беларусы, но вот это вот все, вот это вот беларускае, вот это вот все там бацькаўшчына, оно где-то там вот ёсць, вот у глыбіні, але, знаете, у мяне ўжо ўсё сваё жыццё, не трэба мне это ўсё. Ну, у пэўнай часткі, безумоўна, такого не можа быць. Это ж жыццё, это працэсы, яны не толькі для Беларусі, не толькі для беларусаў былі, калі іншыя нацыі такім былі у такой сітуацыі. Вось, а там для ўсіх, безумоўна, будзе. І ёсць, і зараз эти працэсы і так і ідуць, так. Але гэтыя працэсы ўжо зусім не такія, якім былі пасля эміграцыі паваеннай, пасля другой сусветнай вайны, калі дзеці у прынцыпе ўжо не хацелі вывучаць мову беларускую, таму што, ну, навошта яны гаварылі па-ангельску там у Великабрытаніі, ніхто на гэтыя заняткі не хадзіў, толькі самыя такія дзеці толькі самых фанатычных беларускіх дзеячоў захоўвалі беларускасць. А тут, ну, не зусім все так, тому што вось мінулым годзе у нас тут была суботняя школа ў Батуме, і то бо там праз яе прайшло 70-80 чалавек, і гэта было з адукацыяй на беларускай мове. Зараз у нас дзейнічае беларуская
моўныя школы. І тут у нас таксама ёсць 25-26 чалавек, якія ходзяць у беларускай, хаця ёсць рускія школы, украінскі сектар ёсць. Ну, то і бацькам важна гэта. Пры тым, што багата хто з бацькоў не беларускамоўны. Але для іх важна, каб дзеці вучыліся по-беларуску. Это таксама уже багата пра чым гаворыць. Ну, я думаю, што пасля беларускамоўнай адукацыі ты наўряд ці там у Грузіі дзесьці там ладкуешся на працу. Ну, хотя у нас наполову, конечно, і грузінскай мовы ёсць, але асноўныя курсы на беларускай. Ты не будзеш вучыць дзіцёнка на беларускай, калі ты не хочаш вярнуцца з гэтым дзіцёнкам потым у Беларусь. І такіх людзей багата. І было б больш, калі б мы не раз'язджаліся з гэтай праблем з дакументамі і легалізацыяй. Добра. І уявім сабе, што праз пэўны час у нас ёсць магчымасць, муры рухнулі, і мы горда і шчасліва вяртаемся, ну хто гэта захоча, але тыя, хто хоча ўсё ж таки будаваць новую Беларусь, вяртаюцца. І мы такія вось з вожыкам с аднаго боку: глядзіце, беларусы, мы вам прывезлі нацыянальную ідэю ў гэтай руцэ, а ў гэтай руцэ у нас вон цэлая бляха 280 выпускаў рэп-лекцый по беларускай гісторыі. А беларусы там, которые ўвесь час пражылі, перажылі ўсё, што яны зараз перажываюць, і кажуць: ведаеце што? А валите-ка вы со своей национальной идеей и со своими рэп-лекциями туды, где вы их там понапридумывали, и дурыте голову своими рэпами и лекциями где-нибудь на Бродвее мясцовой детворы темноскурой. А ты со своей национальной идеей там кому-нибудь там спрабуй там невядомо что кому доказывать и рассказывать. Он на стратегичном диалогу у США рассказывай про белорусскую национальную идентичность. А мы тут сами свое, все. Не, ну, винный магазин там, там барчик грузинской ежи можете открывать, только вот без этого вот чего. Да, ну, по-перше, да не, я тут абсолютно не поділяю этот скептицизм. По-перше, ну, як это скажешь, я ж не буду говорить, обов'язково слухайте. Я просто буду праз медіа казать, слухайте, бо вам простей будет. Ну, я не навязываю это. Я і, в принципе, живши в Беларуси, я ніколі не навязывал никому беларускасць. Я просто жил по своих правилах, як я могу. И это было так: вось, глядите на меня, глядите, як я роблю, и повторяйте за мной, коли хочете. Коли не хочете, идите в сраку. Ваше право. Ты просто показываешь, что ты крутый чувак, и робишь то, каб яны повторяли за тобой, потому что им это хочется. А я умею робіць, каб ім хацелось. Я багата сустракаў людзей, якія говорили про тое, што вось там кожны беларус абавязаны размаўляць на беларускай мове. Прычым у мяне одна была спрэчка з чалавекам, які мне на рускай мове говорил, что каждый беларус обязан разговаривать по-беларусски. И я им отказываю по-беларуску, что не возит беларус, никому ничего не зобовязан. То есть кто в этом спрэчке больше белорусский? Я, что отказал по-белоруску, так? Ці ён сказал упарта. Я памятаю размовы з Максом Каржом, калі мы спали на подлозе у нашего агульнага сябра, и Макс Корж мне казаў, что боже, рэп трэба рабіць толькі по-беларуску и ніяк інакш. А я ему кажу: ну, Макс, по-моему, як кому лепш, як кому охота. Але зараз Макс Корж все ж таки на рускамоўную аудиторию, так? А я на беларускамоўную, хотя я был, ну, типу, не человеком таких либеральных, не национал-центричных таких позиций. Просто роби, что тебе подобается, и кому подобается, той будет это слухать. Не подобается, ну и ладно, ну ничего страшного. Так что я не переживаю, что это я. Добра. Шмат мы не здолелі абгаварыць у межах этой праграмы, тому что лёс у вожыка сапраўды досыць цікава. Я думаю, что мы з ім неяк асобна паговорым, ці там эфірчык замуцім які-небудзь і пра школу, і пра яго уцёкі, і пра яго рэп, і пра яго каханне.
про ўсё что-нибудь такое зробім, а тут вот раз так неяк так про нацыянальную ідэю. Слухай, у Новай Беларусі мова дзяржаўная якая і колькі? Дзяржаўная одна, беларуская, а іншых мов, рускай мовы хутчэй за ўсё там мусіць быць асаблівы статус, але дзяржаўнай мовы две не патрэбна, это дорага. Все документы пераводзяць на две мовы, ай-яй-яй. І зараз же справа ў тым, што у нас таксама няма двумоўя, так, таму што я працаваў уже якраз у цэнтры культуры, і гэта ўсё было падначалена аддзел ідэалогіі культуры па справах моладзі. Зараз прычым гэты аддзел ужо раздзялілі, і аддзел ідэалогіі застаўся аддзелам, а культуры толькі сектарам. То вось это страшная такая з'ява. І вось я, ведаючы, што кожны чыноўнік, калі да яго звяртаюцца па-беларуску, мусіць пераходзіць на беларускую мову. І часта яны там адбіваюцца, што вось там трэба, я кажу, што вось бачыце, таму што вы не падумалі, што увёўшы другую дзяржаўную мову. Так бы вам трэба было ведаць толькі одну, абавязкова беларускую, так? Але мова руская мусіць быць на асаблівым статусе, таму што як бы банальна не гучала, так гістарычна склалася, і людям будзе незручна, людзі будуць адчуваць, могуць адчуваць варожасць да беларускай мовы, калі яны будуць адчуваць нейкі пэўны прымус. Таму я думаю, як мінімум на пераходны перыяд, там гадоў на 10-20, а там уже разберуцца без нас, уже новае пакаленне, ім жыць у гэтым, і яны разберуцца, як жыць ім. Добра, скажи мне тады, калі ласка, нарэшце, можа быць, у адной з гэтых двух тваіх гістарычных рэп, як это правильно сказать, начытак, там ці там лекцый, ці можа у тваіх папярэдніх альбомах, у якой-небудзь тваёй рэпавай песні зашифраваная нацыянальная ідэя, і ты нам яе зараз вот так вот і агучыш? Напэўна, я не думаю, правда, шановны, у меня так хутка адказы з'явіліся, это я не ведаю, што вы не дамаўляліся пра пытанне. Першае, то, напэўна, у першай, я парежу з двух песняў. Першая, гэта самая моя першая песня. «Вечна жывая», там припеў пачынаўся «Не в один раз ворагам бітая, але на іх не злая». «Крывёй тутэйшых амытая, таму святая». «Стагоддзямі цярпімую партыю пошуках рая, чужакамі забраная, але вечна жывая». І другое, вось там караценька з песні «9 мільёнаў», які было ў 20-м годзе пад выбары якраз зробленая. Там былі такія словы: «Мы пераўтворым у рэнесанс наш резістанс». Тобто мы змагаемся не для таго, каб змагацца, мы змагаемся для таго, каб нарадзіць нешта новае, добрае, чыстае, светлае, каб мы нарэшце паказалі беларусаму свету, што мы ёсць, што у нас няма агульнага брэнда інтэрнацыянальнага, а нам трэба яго ствараць, і трэба паказваць таму свету, што, ребята, вось мы тут прикольныя, класныя, і Беларусь это заўсёды мусіць быць пра каханне, пра любоў у шырокім сэнсе. Мы мусім паказаць сваю прагу да ўзаемапавагі, любові, кахання. Вось гэта людзі любяць, калі любоў. Людзі не любяць, калі гвалт. Людзі не хочуць сябраваць з драчунамі, калі з драчунамі на вуліцы ніхто не сябруе, а толькі з тымі, хто ўзаемапаважны з табой адносінах, хто любіць, хто любіць, хто кахае, хто сябруе. Вось гэтыя людзі заўсёды. І мы вось мусім несці гэта чыстае, светлае свету, таму што в гэтым свеце зараз занадта багата гвалту, занадта багата болю і смерці. Трэба трошки змяняць трэба сваім прыкладам. Добра, тады уявім сабе, што маняць нам это самае ганста рэперы, якія кажуць, што дзяўчаты любяць бандзюганаў і хуліганаў, таму ўсё ж таки скампануй у адзінае вот твае вот это выказыванні, твае вот это цытаты у такую кампактную нацыянальную ідэю ад Вожыка. Вот ты, компактны, вот тут трэба паважаць мінулае,
жыць сённяшнім і будаваць будучыню, ствараючы добрае і лепшае. Паважай мінулае, стварай лепшае будучае. Да. Жывучы сёння, так мы ствараць. Так, напэўна, так, да. Ну вот нешта вот такое. Хацеў сказаць, а вот начытай гэта мне ў стылі рэп, ці атрымаецца? Ой, не, давай. А говорят, я подумаю про гэта там на наступны раз, калі буду на студыі. Конечно, як так мы с Каржом, два рэпера на подлозе, а як дачытай рэп, так уже і наступны раз. Два рэпера на подлозе, это так правакуючы. Я ўсё ж таки в даволі гомафобскай краіне жыву. Добра, у любым выпадку, Вожык, дзякуй вялікі за гэтую размову і за твою нацыянальную ідэю і ввогуле за твою пазіцыю і за твой беларускамоўны рэп і за твае лекцыі. Вось гэта цішотачка пры магчымасці як-небудзь перадам ад Еўрарады праграмы ідэя X і мяне асабіста твоя пры наступнай сустрэчы, ці хто будзе ехаць, ці я даеду, ці ты даедзеш да Варшавы, а можа ў Мінску сустрэнемся. У любым выпадку прытрымаю для цябе. Дзякуй вялікі. Вам дзякую. Да сустрэчы і жыве Беларусь. Жыве вечна.